У одной сельскохаспадарчых арганізацый Барановскага района у жніўні загінуў вадзіцель. Смяротную электратраўму мужчына атрымаў падчас правядзення выгрузкі збожжа под проводами линии электропередачи напруженностью 10 киловольт. Основными причинами указанных несчастных случаев является низкая организация проведения работ в охранных зонах воздушных линий электропередачи, а также личная неосторожность пострадавших. И это несмотря на то, что филиалом Госэнергогазнадзора по Брестской области проводится объемная работа по информированию как работников организации, так и граждан об опасности, которые представляют собой действующие электроустановки. Даволі часто паветраныя лінії электрапередач знаходзяцца ў непасрэднай блізасці да сельскагаспадарчых пабудоў, таму бяспецы тут павінна надавацца асаблівая ўвага. Але электратраўму магчыма атрымаць і не толькі падчас работ. Личная неосторожность характерна не только для работников организации, но и для граждан. Ежегодно нередкий случай поражения электрическим током рыболовов при приближении их к проводам с разложенными и поднятыми удилищами. У мінулым годзе такі няшчасны выпадак адбыўся ў Пінскім раёне. Мужчына адправіўся на рыбалку. У руках нёс раскладзеную тэлескапічную вуду даўжынёй 6 метраў. Побач з ракой знаходзілася паветраная лінія электрапередачы. Падышоўшы бліжэй да ракі, мужчына атрымаў удар электрычным токам. Вось так, грэбуя сваёй асабістай бяспекай, многія забываюць, што небяспечным з'яўляецца не толькі непасрэдны дотык да правадоў, але і набліжэнне да іх на адлегласць меншую за дапушчальную. Таму варта памятаць, катэгарычна забараняецца лавіць рыбу ў вадаёмах пад паветранымі лініямі электрапередачы, а таксама праходзіць падняты ўверх раскладзенай водой пад правадамі паветраных ліній электрапередачы. Неабходна выконваць патрабаванні забараняльных плакатаў, устаноўленых у месцах пераходаў паветраных ліній электрапередачы праз вадаёмы, а дзеянні ў непасрэднай блізасці ад электроустановак могуць прывесці да трагічных наступстваў. В очередной раз хочется напомнить, будьте осторожны вблизи воздушных линий электропередачи, ведь опасным является не только прикосновение к проводам, но и приближение к ним на расстояние менее допустимого. При надзвычайнай ситуации необходимо применять самые терминовые меры для найхутчэйшага вызвалення человека от пошкодження током, оказать потерпелому первую доўрачэбную дапамогу и выкликать хуткую медицинскую дапамогу. И галоўнае памятаць, нават самый богатый улов не варты чалавечага жыцця. Евгения Мороз, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».